Эпізод 14. Наша вязніца з камення. У вадзе, у паветры, у лесе ўсё сапраўднае. Акула – гэта акула, арол – арол, воўк – воўк. Калі акула прыкінецца плоткай, ніхто яе не паверыць. Воўк таксама не будзе ўдаваць вавёрку. Але ў звычайным жыцці шакал паспяхова прыкідваецца вавёркай, і ўсе захапляюцца. Глядзіце, якая міленькая вавёрачка. Наша грамадства дзіўнае. Брудныя падлы і духоўная галота часта граюць галоўныя ролі, з'яўляюцца аўтарытэтамі. У крымінальным свеце так не атрымаецца. Там чалавек можа заняць толькі тое месца, якое яму належыць. Уваходзячы ў турэмную камеру, чалавек пакідае за яе мурамі ўсю ту зброю, якая дазваляла яму, насуперак законам прыроды, займаць неадпаведнае становішча. У камеры і ў турме вязень атрымлівае такое месца, якога ён варты. Яго пазіцыю ў турме вызначае сіла характару і волі. Там жыццё быццам гадзіннікавы майстар, размяшчае ўсё на адпаведных месцах. Турэмная адміністрацыя можа прызначыць вязню аддзяленне і камеру. Пазіцыю сярод вязняў вызначыць ягоны характар. Натуральна, што турэмная эліта складаецца з прафесійных злачынцаў. Яны маюць вызначальнае слова, і ад іх часта залежыць лёс турмы. Прафесійныя злачынцы выступаюць у якасці палітычнай сілы, з якой вымушаны лічыцца і вязні, і адміністрацыя. Падрабязней я напішу пра гэта ў кнігах, адмыслова прысвечаных гэтаму жыццю. Тут толькі згадаю, каб сказанае мной не зразумелі няправільна. Да фраера ў турме сукамернікі не палезуць. Да яго няма даверу, з яго поглядамі не лічацца. Але калі ён праявіць сілу духу і салідарнасць, то пашана яму будзе надзвычайная. За тыя ж якасці, праяўленыя на свабодзе, яго наўрад ці паважалі б больш. Галоўная сіла ў турме – гэта не сотні і не дзесяткі вязняў, а часта толькі некалькі чалавек. Часам адміністрацыя, хоць і гне сваю палітыку, выяўляецца бездапаможнай у змаганні з імі. Іхні ўплыў на рэшту арыштантаў такі вялікі, што яго нельга не браць у разлік. Былі выпадкі, калі адміністрацыя старалася знішчыць аднаго з такіх турэмных дыктатараў. Часта гэта быў хворы, слабы фізічна чалавек. Тады без нагоды ўздымаліся бунты, якія часам заканчваліся крывёю. Адміністрацыя турмы пазбягае такіх рэчаў, бо яны сур'ёзна ёй шкодзяць. Сапраўдныя вязні дарма на вочы не палезуць. Ёсць турмы, то павінна быць і ўлада ў іх. Але за правы свае яны пастаяць і ў сваім асяроддзі сочаць за дысцыплінай. Лёсу капорніка можна толькі паспачуваць. Менская турма мела добрую рэпутацыю. Камеры былі светлыя, з вялікімі вокнамі. Былі легематы, асобныя нары, што апускаліся на ноч. Перапоўненасці не было. Турма была разлічана на 500 вязняў, і прыкладна столькі утрыманцаў у ёй было. Вязніца займала доўгі трохпавярховы гмах з чырвонай цэглы. Па перыметры ішоў высокі цагляны мур. Канцылярыя размяшчалася ля брамы з боку Серпухаўскай вуліцы. Там таксама быў пакой для сустрэч з вязнямі. Унутры ў турмы было 3 аддзяленні – ніжняе, сярэдняе і верхняе, адпаведна паверхам. На ніжнім і верхнім паверхах сядзелі менш сур'ёзныя вязні. З кароткімі тэрмінамі, ужо пасля судоў або пакараныя за дробныя злачынствы. На сярэднім узроўні, уцячы адкуль было складаней за ўсё, сядзелі найбольш сур'ёзныя злачынцы. Адміністрацыя ўмела і спрытна іх класіфікавала. Часам рэцыдзівіста, які крапляўся на дробным крадзяжы або сядзеў мізэрны тэрмін, кіравалі на сярэдні ўзровень. А селянін, асуджаны за забойства або проста прыгавароны да 6 або да 10 гадоў, сядзеў у ніжнім калідоры, і яго нават не забіралі працаваць. Функцыі калідорных выконвалі амаль адны злодзеі. Тады не ўзнікала непаразуменняў пры дзяльбе супу і хлеба, бо такіх калідорных паважалі фраеры, і для турэмнай эліты яны былі сваімі людзьмі. Яся размясцілі на сярэднім узроўні. Яму пашкодзілі ўцёкі з изолятара і супольніцтва з рэцыдзівістам Баранам.
Яны сядзелі ў розных камерах, але лёгка маглі падтрымліваць сувязь праз малявы і вусна з дапамогай сваіх хлопцаў калідорных. Яшчэ ў следчым аддзяленні супольнікі распрацавалі паказанні, трымаліся за іх надалей. У трэцяй камеры я сустрэў Балерона, з якім яны акурат разам былі на грандзе. Там было яшчэ двое блатных. Давідка, які сядзеў за ўзлом крамы, і Зыхер. Зыхер на зладзейскім жаргоне значыць пэўна, дакладна. Злодзея так звалі, бо ён увесь час казаў, што робіць толькі на Зыхер. Ён быў спецыялістам па абкраданні жабракоў. Магчыма, гэта і дзіўна, але Зыхер цудоўна гэтым зарабляў і не трапляўся. Цяпер ён сядзеў па левай справе. Яго ўзялі ў серебрянцы, а паколькі ён меў пры сабе шмат грошай і не мог пахваліцца легальнасцю іх паходжання, яго забралі на Серпухаўскую. Там на стаўцы яго пазнала служанка нейкай сям'і. І Зыхер вымушаны быў сядзець за павуціну, якой не браў. Спецыяльнасць сваю ён абраў выпадкова. Фраеры здалі яму жабрака. Запэўнівалі, што ў таго шмат грошай. Жабрак жыў на ўскраіне горада ва ўбогай кватэрцы. Справа была лёгкая, і Зыхер, як толькі жабрак выправіўся на сваю работу, пачаў апрацоўваць яго жытло. Часу было досыць, таму ён старанна праверыў пакой і куханьку. У сенніку знайшоў 10 з гакам тысяч острублёў, некалькі тысяч царскіх банкнот і крыху керанак. А ў коміне намацаў бляшаную скрыначку. У ёй было шмат срэбных манет і каля 1000 рублёў золатам. Усё гэта разам было значнай сумай. Зыхер аддаў 20% наводчыку і з таго часу пачаў спецыялізавацца на абкраданні жабракоў, амаль заўжды беручы вялікія кушы. Яго кліенты ніколі не падавалі заяву ў паліцыю і ніколі не расказвалі пра іх каму-колечы, не жадаючы прызнаваць, што на жабрацтве яны сабралі някепскія капіталы. Таму Зыхер працаваў пэўна і бяспечна. У трэцяй камеры сядзела 17 чалавек, столькі, колькі было нараў. Акрамя згаданых, тут сядзелі таксама менш вядомыя злодзеі, некалькі дылетантаў і 3 фраераў. Улюблёнцам камеры быў Давідка, малады, вясёлы, дасціпны габрэйчык. У злодзеяў няма шавінізму. І Давідка займаў сярод іх такую пазіцыю, якая належала яму як фірмоваму характэрнаму хлопцу. 2 разы на тыдзень са свабоды для вязняў прымалі перадачы. Злодзеі ўсім дзяліліся пароўну. Фраераў абміналі і ад іх таксама нічога не бралі. Іх пакідалі на эксплуатацыю калідорным, якія мылі фраераў без усялякага сораму. Калі некі фраер не атрымліваў дапамогі са свабоды, а вязням быў салідным, то злодзеі яму дапамагалі. Рабілі гэта нядбайна, з літасці, але калі самі мелі досыць, то галадаць сукамерніку не дазвалялі. А вось калі заўважалі, што фраер фальшывы і ўпарты, то маглі атруціць яму жыццё. Не дапамагалі скаргі і пераводы ў іншую камеру. Гэта толькі пагаршала сітуацыю фраера, бо за ім ішоў цынк, і ў іншых месцах яго прымалі асабліва варожа. Часам нават запісвалі ў капорнікі. Лёс ягоны тады быў жудасны. Адміністрацыя не ведала, куды такіх падзець, каб абараніць ад пераследу. У той дзень, калі Яся кінулі ў камеру, вячэра была добрая, гарохаўка. Вязні елі па 4 з медных бачкоў. Свае заўжды збіраліся разам. І спалі таксама поруч. Сваім і калідорныя заўжды налівалі больш ежы з цэбраў. Пасля вячэры фраеры па загадзе старасты, ім быў Балерон, прыбралі камеру і памылі посуд. Да пераклічкі была яшчэ гадзіна часу. Давідка сядзіў на акне і спяваў зладзейскую песеньку. Близится полночь, рушим на справу, финка в кишени, мальцы на славу. Гей, дыгу-дыгу-дык, черная коровка, белый бык. Гей, дыгу-дыгу-дык, черная коровка, белый бык. Балерон, Зыхер і Ясь размаўлялі, седзячы на падаконні. Ясь пераказваў ім навіны са свабоды і следчага камітэта. Хоць турма і падтрымлівае заўжды кантакт са свабодай і ведае, што там адбываецца, але Ясь ведаў усё глубей і падрабязней.
Змрок ахутаў камеры. Усім было сумна. Гэтыя вечаровыя гадзіны падсоўвалі розныя думкі і ўспаміны. Уласна кажучы, на свабодзе зладзейскае жыццё пачынаецца ўвечары. Едзьма к барыгу на нашу маліну, дай хлопцам піва і дай піва дзяўчыну. Гэй, дыгу-дыгу-дык, чорная кароўка, белы бык. Гэй, дыгу-дыгу-дык, чорная кароўка, белы бык. Урэшце на сярэднім калідоры пачалася пераклічка. Вязні сталі шэрагам ад дзвярэй уздоўж камер. Стараста дакладваў пра колькасць вязняў у камеры, іх пералічвалі, нядбала правяралі краты ля 2 акенцаў. Пасля трэба было чакаць, пакуль праверка абыдзе ўсё аддзяленне. Тады толькі апускалі легіматы, абапіраючы іх аб козлы, і ўкладваліся спаць. Гэты вечаровы час быў найлепшы, надыходзіла доўгая ноч. У сне вязень мог пакінуць турэмныя муры і жыць. У турме ведалі, што на горад насоўваецца бальшавіцкі фронт. Немцы хутчэй без бою пакідалі ўсход і адступалі з горада. Большасць арыштаваных з нецярпеннем чакала прыходу бальшавікоў. Верылі ў тое, што яны выпусцяць зняволеных або, прынамсі, правядуць маштабную амністыю. Памяталі таксама, што пасля рэвалюцыі на пачатку 1917 года выпускалі ўсіх вязняў. Толькі старыя фірмовыя злодзеі не давяралі таварышчам. У 7-й камеры, дзе сядзеў баран, было найбольш тузоў падпольнага жыцця. Пачуўшы, што набліжаюцца бальшавікі, яны адразу ж усталявалі рэгулярную бесперабойную сувязь са свабодай. Рэч была ў тым, каб ведаць дзень, калі немцы пакінуць горад. Было дамоўлена, што ў гэты дзень аднаму з вязняў з іх камеры перададуць вялікую галаву белага сыра і вялікі бохан хлеба. Вязень той быў з вёскі, а загарадным зняволеным, якія не маглі рэгулярна атрымліваць харчовыя перадачкі, можна было перадаваць прадукты ў любы час дня. 7-я камера сярэдняга калідора стала рыхтаваць масавыя ўцёкі. Злодзеі вырашылі не чакаць бальшавікоў, а здабыць свабоду ўласнымі сіламі. Паміж камерамі сярод сваіх хлопцаў закружылі малявы. Фраераў у гэтыя справы не вводзілі, ім не верылі. А вось блатныя ўсяго сярэдняга калідора ведалі, што рыхтуюцца ўцёкі. Пра гэта размаўлялі так, каб іншыя вязні не пачулі. Але, не гледзячы на гэта, адчувалася, што збіраецца штосьці важнае. Тым часам на рабоце трапіліся разам Янка Залаты зуб і Ігнат Кулікоўскі. Іх скіравалі ў сярэдні калідор у 7-ю камеру. Гэта была камера, прызначаная амаль выключна для вядомых турэмнай адміністрацыі рэцыдзівістаў. Лічылі за лепшае трымаць іх разам, навідавоку. Часам туды падсаджвалі капорнікаў для назірання, але доўга яны там не затрымліваліся. Злодзеі ўмелі пазбаўляцца ад такіх. Затое сумленных хлопцаў прымалі. У камеры нумар 7 на 15 чалавек было 11 злодзеяў. У тым ліку баран, Ігнат і Янка Залаты зуб. З'яўленне калег са свабоды канчаткова вырашыла справу запланаваных уцёкаў. Быў распрацаваны наступны план пераняцця кантролю над турмой. Падчас раздачы ежы, гэта адбывалася 3 разы на дзень, наглядчык аддзялення выпускаў з камер 4 вязняў на дапамогу 2 калідорным. Разам яны ішлі уніз на кухню, прыносілі суп або з раніцы кіпень. Згодна з завядзёнкай калідорныя заўжды ўказвалі на памагатых у камерах. І звычайна гэта былі блатныя. Адначасова спрытна вырашалася процьма іншых справаў. Абмен рэчаў на тытунь, адсылка і атрыманне маляваў. Малявы дасылалі нават у жаночую турму на Грушаўскую. Наглядчыкі ведалі, што дапамога злодзею на раздачы справа не бескарыслівая, але прымалі яе для захавання спакою. Калі для гэтых абавязкаў бралі фраераў, падчас раздачы ежы адразу ж успыхвалі сваркі і непаразуменні. А злодзеі, даючы лепшы суп сваім хлопцам, і паміж фраерамі дзялілі яго абсалютна справядліва. Не было ніякіх пытанняў, бо скардзіцца фраеры не наважваліся. Першае аддзяленне, ніжняе, з другім злучала жалезная лесвіца.
Ля яе пачатку былі ўсталяваныя вялізныя зашклёныя краты, а ў іх дзверы. Гэтаксама другое аддзяленне злучалася з верхнім. Згодна з дамоўленасцю, як толькі са свабоды дадуць знак, што немцы пакінулі горад, калідорныя выпусцяць з 7-й камеры 4 хлопцаў, якія разам з наглядчыкам спусцяцца на кухню. Там у 6 яны забяруць ключы ў наглядчыкаў, звяжуць іх, заб'юць кляпамі рты і пройдуць у першае аддзяленне. Там абясшкодзяць наглядчыка з першага аддзялення і ўсіх 3 пасадзяць у карцер. Пасля панясуць цэбры з ежай у 3-е аддзяленне. Гэтаксама абясшкодзяць там 4-га наглядчыка. Такім чынам уся турма перайдзе пад іх кантроль. Пасля заняцця турмы з яе маглі лёгка выйсці каля 10 вязняў. Звычайна пасля сняданку, абеду і вячэры у двор да лазні выносілі цэбры для мыцця. Там іх шаравалі 2 адмыслова прыстаўленыя для гэтага абавязку вязні. На іх не звярталі ўвагі, бо тых, каго наглядчык выпускаў з будынка на працу, лічылі бяспечнымі. Наступнай задачай было абясшкодзіць наглядчыка ля пральні і лазні, што можна было легко зрабіць, зазірнуўшы пад некай вымоўкай у гэтыя памяшканні, звычайна адчыненыя цягам дня. Горш было з абходчыкам, але і гэта можна было зрабіць, бо ён заўжды падышоў бы да вязням, калі б тыя паклікалі яго да наглядчыка ў пральні. Гэты будынак не праглядаўся з вокнаў канцылярыі, што спрашчала справу. Цяпер хлопцы з двара маглі лёгка пакінуць турму. Ім дастаткова было проста перанесці лаўкі з пральні і зрабіць рыштаванне пад адносна невысокім дахам. Пералезці з даху на мур было як сабаку муху схапіць. Такім чынам усе вязні з двара маглі лёгка ўцячы з турмы, незаўважаныя канцылярыяй і вартай ля брамы. Але амбіцыі злодзеяў сягалі вышэй. Штука была ў тым, каб выпусціць усіх хлопцаў. А фраеры могуць уцякаць або заставацца, як ім заманецца. Каб захапіць браму, а гэта значыць адначасова канцылярыю і пост аховы, дзе акрамя адміністрацыйнага персаналу было звычайна яшчэ 4-5 наглядчыкаў, трэба было ў браму увайсці. Каб гэта правярнуць, 2 хлопцаў павінны былі падайсці да брамы з загружанымі цэглай насілкамі і чакаць перад ею. Ключнік у гэтых выпадках заўжды адмыкаў, бо вязні прыбіралі ў вартаўнічай будцы і канцылярыі, а таксама працавалі на рамонтах. Калі веснічкі ў браме адчыняцца, 10 блатных з 5 пісталетамі кінуцца на браму, абеззброяць некалькіх вартаўнікоў і зоймуць канцылярыю. Тым часам унутры турмы хлопцы павінны былі адкрыць усе камеры і аддзяленні. Блатныя павінны былі першыя спусціцца ўніз і чакаць ля ўваходных дзвярэй, калі адчыніцца брама і будзе занятая канцылярыя. Толькі тады злодзеі ў браме павінны былі адчыніць веснічкі ў другой браме, што выходзіць на вуліцу і падаць знак уцёкаў. Вырашылі, што выходзіць будуць не натоўпам, а групамі. Усё гэта было абмеркавана і дакладна арганізавана. Ролі былі падзеленыя. Падрабязнасці плана ведалі толькі дзясятак з гакам вязняў. Пра тое, што з адступленнем немцаў пачнуцца агульныя ўцёкі, ведалі дзясяткі блатных. Фраеры і дробныя злодзеі не ведалі нічога. Таму план выдаць ніхто не мог. Чакалі толькі знаку са свабоды, бохан хлеба і сыр. Гэта было павінна адбыцца з дня на дзень, з гадзіны на гадзіну. Звычайны лад жыцця вязняў змяніўся. Удавалі, што ўсё ідзе па-ранейшаму. Жартавалі з наглядчыкамі, дасылалі малявы, раздавалі ежу, але ў галовах тых, хто прымаў рашэнне аб акцыі, няспынна варушылася думка: калі? У 7-й камеры ў дзень хлопцы амаль не размаўлялі, чакалі. А вось увечары пасля пераклічкі ажыўляліся. Тады, лежачы і седзячы на нарах таварыскімі групамі, ціха размаўлялі. Наглядчыкі не звярталі на іх увагі. Яны наогул намагаліся як найменш назаляць блатным, бо не варта было. Калі хтось з наглядчыкаў лез не ў сваю справу, блатныя заўжды маглі выкінуць з ім даволі балесную шутку. Таму наглядчыкі заплюшчвалі вочы на парушэнне правілаў.
У сваю чаргу, у фраерскіх камерах яны жорстка сачылі за парадкам і дысцыплінай. Тэмы зладзейскіх размоў – гэта пераважна жанчыны, ежа, работа, турэмныя справы. Святло ліхтара з двара скоса падала ў камеру, пакідаючы на падлозе даўгаватую пляму. Гэта крыху асвятляла камеру, у якой размаўлялі вязні і гарэлі агеньчыкі цыгарэт. Барана жыўцом ела туга па палцы. Яму не ставала яе аблічча, ён думаў пра яе неспынна. Нават ейная здрада і подласці, якія ён так лёгка выкрываў, не прыцмілі пачуцця. Калі ён глядзеў у ейныя вочы, намагаючыся зразумець гэтую жанчыну, ён чуў у грудзях казытанне. У бляску ейных вачэй плавілася ягоная загартаванасць, быццам у прорве. Гінулі ягоныя мроі. Калі Аліка арыштавалі, ён з надзейным хлопцам даслаў каханцы маляву са слечнага аддзялення, папярэдзіўшы яе пра арышт. Яна адказала яму, запэўніла ў сваім каханні, пісала, што ёй вельмі шкада, што яна спадзяецца на яго хуткае вызваленне. І ўсё. А ні слоўца пра ягоныя патрэбы. Іншым злодзеям каханкі дасылалі ежу, хоць некаторыя самі жылі бедна. А пра барана не клапаціўся ніхто. Тым часам, як у паўцы, справы ішлі выдатна. А вось Маруся Лобава ўвесь час дасылала Ясю перадачы. Што праўда, на гэта даваў грошы, хай сабе і не шмат дзядзька Жардонь, але ўся праца была на ёй. Баран ніколі не галадаў, бо блатныя жылі камунай, але яго зневажаў сам факт таго, што ён, фірмовы злодзей, у якога ёсць каханка, не атрымлівае ад яе дапамогі. Гэта проста атручвала яму жыццё. Позна ўначы ў іх камеры сціхалі размовы. Вязні заснулі. Толькі Алік яшчэ доўга не спаў. Назаўтра наглядчык адамкнуў камеру і выклікаў на калідор таго самага вязня, на імя якога са свабоды павінны былі перадаць хлеб і сыр, знак таго, што немцы пакідаюць горад. Гэта быў дужы мужык, спакойны і просты. Ён зусім не ведаў, што перадача на яго імя павінна выклікаць у турме такія сур'ёзныя падзеі. Не ведаў нават, хто гэта пра яго так паклапаціўся. Калі яго выклікалі з камеры, блатныя перазірнуліся. Позіркі гэтыя не патрабавалі слоў. Злодзеі чакалі вяртання фраера з калідора, бо выклікаць яго маглі і з іншай нагоды. Але неўзабаве мужык вярнуўся. Ён нёс вялікі бохан хлеба, парэзаны пры даглядзе лустамі, а на ім ляжала, таксама парэзаная на кавалкі, вялікая галава вясковага сыру. Немцы пакідаюць горад. У камеры запанавала цішыня. Мужык нягегла расклаў на стале лусты хлеба з кавалкамі сыру паўзверх. Ён намагаўся падзяліць ежу на столькі порцый, колькі было людзей. Пасля ён павярнуўся да сукамернікаў з нясмелай усмешкай, не ведаў, што сказаць. Яны былі добрыя з ім, не крыўдзілі, часта нават дзяліліся харчамі, калі у саміх было. «Частуйцеся, хлопцы, што маю?» Усе няспешна падыходзілі да стала і бралі ежу. Селяніну пакінулі найбольшы кавалак хлеба і сыра. Ён узяў яго і сумна еў. «Калі ж гэта чалавек на свабоду трапіць?» – сказаў ён з ціхай роспачу ў голасе. «Сёння!» – кінуў яму з кута камеры Янка Залаты зуб. Мужык толькі махнуў рукою. Дзе там, жаруць мяне гэтыя муры». У камеры зноў запанавала цішыня. Гэта было о 10 ранку. Згодна з планам, уцёкі былі павінны пачацца падчас першай раздачы ежы, пасля знаку са свабоды. Гэты знак атрымалі і спажылі, а абед звычайна быў о 12 гадзіне. Да пачатку акцыі заставалася 2 гадзіны. З суседняй камеры далятала песня. «Наша вязніца з камення, час тут павольна паўзе. Хлопцы чакаюць збавення, смутак іх душы грызе». Уся сёмая маўчала, слухала. А песня падала і нарастала, каб урэшце выбухнуць смелым пратэстам. «З пурпуру шым аж сцягі, хай нас заўважаць багі. Будуць пярун з бліскавіцай, хай б'юць у нашу вязніцу». І гэтыя бліскавіцы набліжаліся да турмы, каб ударыць у яе,
акурат з-пад чырвонага штандарта. Мала хто гэта разумеў.